Зборы старажытнасцяў вельмі даўняя, можна сказаць, старажытная забава. Людзей ва ўсе часы ад пачатку цывілізацыі цікавілі, будзілі іх уяўленне даўнія рэчы, якімі карысталіся іх далёкія продкі. На навуковую аснову музейная справа была пастаўленая ўжо ў 18-19 стагоддзях. Музеі, акрамя дэманстрацыі старажытных рэчаў, сталі цэнтрамі гістарычнай навукі і важным інструментам выхавання моладзі, фармавання гістарычнай свядомасці нацыі. Беларускі музей імя Івана Луцкевіча ў Вільні даў пачатак музейнай справы ў найноўшай беларускай гісторыі. Як ягоны папярэднік і прадвеснік, Віленскі музей старажытнасцяў, створаны ў сярэдзіне 19 стагоддзя Евстахам Тышкевічам, беларускі музей быў плёнам выключна грамадскай ініцыятывы. Ягоная дзейнасць і ўвага як з боку беларусаў, так і ворагаў беларушчыны паказвае на тое, што беларускі музей не быў звыклай музіфікацыяй мінуўшчыны. Як апантана беларусы яго збіралі. Збіраліся самыя, прыводзілі дзяцей, паказвалі на тое, што роля беларускага музея гэта не быў звыклы збор гістарычных артэфактаў. Але і сам збор уражвае. Акрамя багатай этнаграфічнай калекцыі, якая тады нікога асабліва не дзівіла, багацейшы збор рэдкіх рэчаў. Ад пярсцёнкаў полацкіх князёў да старадрукаў часоў Вялікага княства літоўскага і слуцкіх паясоў. Пра такое і сёння мараць буйнейшыя беларускія музеі. Як, кім і з якой мэтай ствараўся Віленскі беларускі музей? Кім былі ягоныя заснавальнікі і рупліўцы? Як удалося перажыць нямецкую акупацыю ў Другую световую вайну? Чаму пасля вайны яго не пераняла савецкая Беларусь? Пагаворым пра ўсё на месцы ў Вільні. Віленскі беларускі музей з поўным правам можна лічыць пераемнікам заснаванага Евстахам Тышкевічам музея старажытнасцяў, які датрываў да Першай святовай вайны, але ўжо пасля паўстання Каліноўскага 1863-1864 гадоў быў узяты пад жорсткі кантроль расійскіх уладаў з выдаленнем непажаданых экспанатаў. Беларускі музей у Вільні пачынаўся ў рэдакцыі нашай Нівы, быў афіцыйна адкрыты ў 1921 годзе, але ягоныя экспанаты пачалі збірацца нашмат раней ужо ад пачатку 20 стагоддзя. Невыпадкова музей насіў імя Івана Луцкевіча, які найбольш прычыніўся да ягонага стварэння, але не дажыў 2 гадоў да адкрыцця, памёршы маладым у 1919 годзе. Кіраўніцтва пераняў ягоны брат Антон, які вёў справу да самага 1939 года, менавіта да пачатку Другой святовай вайны. Да збору экспанатаў далучыўся таксама Вацлаў Ластоўскі, які надрукаваў адмысловую рэкламную абвестку. Купляю усякія старасветскія рэчы, абразы, гравюры, мініатюры, рукапісы і кніжкі 15-16 стагоддзяў, порцеляну, шкло, тканіны. В. Ластоўскі, Завальная вуліца нумар 7, беларуская кнігарня. Зборы і экспазіцыя музея размясціліся ў легендарных базылянскіх мурах. Комплексе базылянскага кляштара з царквой Святой Троіцы, будынкамі жаночага і мужчынскага кляштараў, дзе размясціўся галоўны беларускі асяродак. Акрамя музея яшчэ бібліятэка, гімназія, 2 пачатковыя школы, беларускі нацыянальны камітэт, настаўніцкія курсы і іншыя беларускія установы. Музей ніколі не пуставаў, ягоныя экспанаты і зборы былі матэрыяльным увасабленнем і сведчаннем значнасці і багацця беларускай гісторыі, доказам, што беларускае адраджэнне будавалася не на пустым месцы. З пачаткам вайны і прыходам нямецкіх войскаў музейныя зборы былі перапраўленыя ў надзейныя месцы, у былы бернардзінскі кляштар і ў касцёл святога Міхала пад апеку ксяндза Адама Станкевіча.
Шчасліва перажыўшы вайну, беларускі музей быў зліквідаваны камуністычнай уладай у 1944 годзе. Менавіта дэлегацыяй з БССР была забраная ў Менск нязначная частка матэрыялаў, пераважна этнаграфічных. Рэшта разышлася па установах савецкай Літувы. У сённяшні час віленскія беларусы прыкладаюць намаганні дзеля аднаўлення віленскага музея, але канца справы пакуль не відаць. Пра віленскі беларускі музей нам распавядзе спадарыня Людвіка Кардзіс, кіраўніца грамадскай арганізацыі па аднаўленню гэтага музея. Так і называецца арганізацыя Віленскі беларускі музей імя Івана Луцкевіча. Спадарня Людвіка, тут музей гэты знаходзіўся. В сваіх успамінах пра музей Антон Луцкевіч піша, што Іван Луцкевіч пачаў збіраць экспанаты з 3-й класы. Так што пачынаўся ён значна даўно, але ўжо ў Вільні, як бы ён свой такі рэальны працяг знайшоў в завальнай вуліцы, дзе знаходзілася беларуская кнігарня і рэдакцыя нашай Нівы. Это яшчэ пачатак 1900-х гадоў. Я думаю, што тут трохі незаслужаная роля Вацлава Ластоўскага прызабытая, бо першая аб'ява ў газеце пра скупляю старасведчыну і звяртацца ў кнігарню да Вацлава Ластоўскага, значыць, яны збіралі ўсё ж такі разам, і Вацлаў Ластоўскі, і Іван Луцкевіч. І першая экспазіцыя знаходзілася менавіта ў рэдакцыі нашай Нівы, так, якая вялікае ўражанне грамезнае зрабіла на Змітрака Бядулю і на Максіма Богдановича, якія прыехалі ў Вільню і першы раз у рэдакцыі начавалі там. І ў 12-м годзе было аб'яўлена аб навуковым таварыстве, аб стварэнні музея, але сам музей адкрыўся ў 21-м годзе. Гэта значыць праз 9 гадоў. І вот гэтым будынку, это музей з 1921 па 44 год. Праўда, калі ўжо прыйшлі немцы, то тады ўжо яны адкрылі тут шпіталь у кляштары. Садам Статкевіч, Янка Шуткевіч, яны вывезлі гэтыя экспанаты. У сутарэнні там схавалі ў касцёла святога Міхала беларускім касцёле. Там яно перазахоўвалася нейкі час, пакуль савецкая ўлада не прыняла адпаведнае пастанаўленне. Прыехала дэлегацыя з БССР. Яны палічылі, што тут іх літоўцы паклікалі, як бы паглядзіце. Бярыце, што хочаце, а ім вот кажуць, што яны паглядзелі, што очень мало што к партизанскому движению среди экспонатов подыходзіць. Поэтому яны взяли нешта такое з этнографіі, а рэштку самую каштоўную яны пакінулі ў літоўскім музеі. І сёння вот гэта такая праблема, што на ўзроўні дзяржавы ніхто не гаворыць пра тое, што не вернуць, ні літоўскія музейшчыкі, ні беларускія экспанатаў не аддадуць, нават калі б гэта быў бы дзяржаўны музей. Ну гэта так як бы сведчыць палітыка музейшчыка ўсяго свету, так? Але хоць бы стварылі бы нейкі бы каталог, пагадзіліся бы, было б паразуменне зрабіць, дзе ў каго што знаходзіцца. Прызналіся, што ўзялі. Таму вот я была аднойчы ў этнаграфічным музеі на выставе музычных інструментаў, і там было напісана дробненькімі літаркамі экспанат музея Івана Луцкевіча, так? Ну, некаторыя падпісаны, ужо ёсць, так? Але бальшыня ў сховішчах, яны трымаюць, і зрэдку можна вот так вот натрапіць на гэтыя экспанаты. Вот тут все было. Менавіта з 1921 па 1944 года тут знаходзіўся музей Івана Луцкевіча. Колькі было экспазіцый? 5 экспазіцыйных заляў, у якіх размяшчалася паводле апошняга перапісу 13 470 экспанатаў, дакументаў ад пачатку 16-го да сярэдзіны 20-го стагоддзя звыш 9 тысяч, і плюс бібліятэка, якая налічыла таксама звыш 14 тысяч асобнікаў. Была археалагічная калекцыя. Была археалагічная, і нумізматычная, і старадаўнія адзенні, улічваючы слуцкія паясы, фольклорная частка. Ну, карацей, тут было... А самыя каштоўныя экспанаты? Я думаю, што тут і Бібліі былі... З Карыноўскай Бібліі, але быў таксама пярсцёнак Всеслава Чарадзея, пра які Лявон Луцкевіч узгадываў, што ён у дзяцінстве яны гулялі з братам і яго там па падлозе ганялі. Так што тут было вельмі... Пячаткі полацкіх князёў. Ну, гэта проста быў безліч і найбагацейшы музей. І хіба тут пройшлі
тысячы беларусаў праз яго. Я думаю, что не одна тысяча, конечно, прошла белорусов, потому что побач была белорусская гимназия, и это весь центр, и никто не обминал Виленский белорусский музей. Ліквідацыя Віленскага беларускага музея была сапраўднай трагедыяй для беларускай культуры, і яна не дае спакою беларусам. І таму не выпадкова ў Вільні зноў жа робіцца праца па адраджэнню беларускага музея. Спадарня Людвіка, на якой стадыі гэта адраджэнне? Я гляджу па экспанатах, авансаваная эта стадыя, так бы мовіць. Ну, сапраўды, як бы стартаваць можна, толькі, на жаль, няма магчымасці, уся праблема упіраецца ў памяшканне, фінансаванне. Сёння нікому не сакрэт, што культуру вельмі слаба фінансуюць і вельмі цяжка на гэта знайсці грошы. А зборы? А зборы гэта, ведаеце, па-рознаму. Ёсць, што нехто перадаў проста так у падарунак. Мы з вамі некалькі гадзін проста пробавалі это паглядзець, то, што у вас пока прыватна захоўваецца, прыватным памяшканні, але вы што цікавага маеце? Што паказаць? Ведаеце, мне здаецца, што тут цікава, як для мяне, ўсё, таму што кожная кніга, яна мае за сабой цэлую гісторыю, свой лёс. Не толькі кнігі. І кнігі, і газеты. Ведаеце, мне распавядаў старэйшы такі беларус Янка Богданович, што калі перад яго арыштам пасля вайны да яго прыходзіў следчы і прымушаў яго беларускія кнігі паліць. Просто пры ім ён складываў кніжкі ў печку, запальвалі агонь, той нахіляўся, глядзеў, што гарыць, і выходзіў. Але вот дзядзька Янка ведаў сваю печку, як яна складзена. Ён клаў у бок усе кніжкі, а пасярэдзіне толькі адну, каб яна запалілася. Таму, насамрэч, гэтыя кнігі, яны шмат чаго перацярпелі, таму што перазахоўванне гэтых кніг пасля вайны гэта было проста як злачынства. Таму вот там, вось вы бачыце, два такія шытачкі ляжаць агульныя. Гэта пераклады Язэпа Шнаркевіча, выкладчыка Віленскай беларускай гімназіі, які быў польскімі ўладамі пасаджаны ў турму на Лукішках. Ён там рабіў гэтыя пераклады? Ён рабіў гэтыя пераклады. Бальшавікоў быў у турме, не рабіў. І там сведчанне адміністратара турмы, што яму дазволена гэта рабіць. І што цікавае, што гэтыя кнігі, яны вельмі доўгі час, да сярэдзіны 90-х гадоў праляжалі ў зямлі. Гэта шыткі. Гэтыя шыткі. Таму што ён баяўся савецкай улады, наступства. Ён бачыў, што як усіх садзяць ягоных аднадумцаў, і таму схаваў гэтую зямлю, закапаў свой архіў, і нікому пра гэта не распавядаў, пакуль ягоныя нашчадкі не пачалі будаваць новы дом і пад мурак не выкапалі вялікую яму. А якія кніжкі цікавыя перад вамі тут ляжаць? Мне вельмі цікавая гэта кніжка «Казкі жыцця» Якуба Коласа, а цікавая на тым, што ніхто, на шчасце, не вярнуў кніжку ў Віленскую беларускую гімназію. Тут стаіць арыгінальная пячатка Віленскай беларускай гімназіі. Тарас Гушча, Якуб Колас, «Казкі жыцця». Таксама, ведаеце, вот мне цікавыя вось гэтыя кніжкі абедзве, калі цяпер кажа, што ў сучаснай Беларусі, што вельмі цяжка штосьці зрабіць, тэрмінаў мы сваёй тэрміналогіі не маем, то тут які ёсць прыклад 26-й год, Менск, так? І ў 26-м годзе мы можам уявіць, якая была цяжкая эканамічная сітуацыя ў краіне. Менавіта Менск, не Мінск. Менавіта Менск, не Мінск. І, калі ласка, беларуская навуковая тэрміналогія, слоўнік лясных тэрмінаў, тэрміналогія права. І таксама бачым, што які правапіс яшчэ і непакалечаны, і ўсё выдавалася. Усё залежыць ад палітычнай волі кіраўніцтва. Было б жаданне. Віленскі беларускі музей пераняў эстафету ад Віленскага музея старажытнасцяў. Істотная розніца паміж імі была толькі ў тым, што Евстах Тышкевіч збіраў і экспанаваў старажытнасці краю, а Іван Луцкевіч экспанаваў тыя ці такія самыя рэчы, але называныя ўжо старажытнасцямі Беларусі. Фактычна, беларускі музей стаў адным з інструментаў і рупараў нацыянальнай агітацыі, таксама, як і першыя беларускія газеты. Невыпадкова і пачынаўся ён у рэдакцыі нашай Нівы. Беларуская інтэлігенцыя, хоць і са спазненнем у параўнанні з суседзямі, пасля 1905 года пачала праз музеі, тэатры, грамадскія арганізацыі, газеты абуджаць беларускія сялянскія масы да нацыянальнага жыцця.
Пра тое, што беларускі музей адыграў неабыякую ролю ў нацыянальным абуджэнні беларусаў, сведчаць не толькі ўспаміны самых беларусаў, але факт ліквідацыі яго камуністычнай уладай. Расійскія бальшавікі, іх мясцовыя памагатыя, вычулі небяспеку для сваёй ідэалогіі і хітра пазбыліся музею, па свайму звычаю прыкрыўшы ліквідацыйную аперацыю камісіяй па парадкаванню. Зразумела, беларускі музей ужо не адновіш такім выглядзе, як раней. Нават пры спрыянні літувійскіх уладаў, у чым маюцца пэўныя сумненні. Але гэта трэба зрабіць і падтрымаць ягоных энтузіастаў. Бо існаванне беларускага музея у любой форме, у любы час сцвярджае: Беларусь была, ёсць і будзе.